Даражэнькі, сёння 8 сакавіка нядзелі мы пачынаем нашу святочную раніцу. Ну што ж, і сапраўды вітаем сябры, і відавочна сёння будзем шмат гаварыць пра жанчын, як да іх ставяцца беларускія чыноўнікі і чыноўніцы, ці існуе жаночая эканоміка, і нават ці варта ўвогуле дарыць кветкі на 8 сакавіка. Я паламала трохі стэрэатыпы, агулам лічу, што вось гэта тое свята, якое павінна ламаць стэрэатыпы. І таму кветкі я сёння прынесла на працу і падарыла сваім калежанкам, спадзяюся яшчэ тым, якія сёння будуць прыходзіць да нас у студыю. Мы таксама падарым кветак. Пішыце ў каментарах вашыя віншаванні пра тое, кого бы вы хотели павіншаваць і што пажадаць нашим беларускім жанчынам. Мы, канешне, песень ставіць не будзем, але вашыя віншаванні абяцаем зачытаць у нашай праграме. Правда? Так, абавязкова, і Ярослав ужо рыхтуецца, пішэце, але памятайма, сябры, што 8 сакавіка гэта, калі свята, то ввогуле гэты дзень не пра прыгажосць, не пра кветкі, не вось гэта раз на год мы ўзгадалі жанчын. Все-таки трэба памятаць пра карані вось гэтай даты, гаворка пра найперш пра роўнасць, пра павагу да жанчын, пра правы, адказнасць, найперш галоўнае пра роўнасць, напэўна. А я думаю, што калі ў грамадстве ёсць роўнасць, то карыстаюцца яе не толькі жанчыны, а таксама мужчыны. А, дарагія жанчыны, памятаем сёння, што нас вельмі шмат. Мы 54% беларускага грамадства, а значыць, увага, большасць. І гэта значыць, што мы павінны пра гэта казаць гучна. Таксама варта казаць сёння пра больш складаныя тэмы і не звязваць 8 сакавік толькі менавіта са святам. У нас у краіне зараз каля 160 палітвязных. Жанчыны застаюцца ў турмах, яны зазнаюць пераслед па палітычных артыкулах, па палітычных мэтах. І мы працягнем гэтую тэму ў размове з нашай госцяй. А пакуль давайце паглядзім сюжэт. Ніякай фізічнай і псіхалагічнай прасторы. Зняволеныя жанчыны, што знаходзяцца ў гомельскай калоніі нумар 4, пазбаўленыя ўсялякай прыватнасці, сцвярджае праваабарончая ініцыятыва «Respect, Protect, Fulfill». У камерах прыбіральні без дзвярэй відэакамеры накіраваныя на санвузлы. Падчас атыпавання і агляду, у тым ліку голых, прысутнічаюць мужчыны. Сексуалізаванае дамаганне – гэта не толькі дотык супрацоўніка мужчыны да зняволенай. Нават калі мужчына-назіральнік назірае за голай жанчынай, гэта таксама дамаганне. Часта здараюцца сітуацыі, калі правядзенне голага вобшуку нічым не прадугледжана, але яго праводзяць. У калоніі дзейнічае швейная вытворчасць. Паводле жанчын нярэдка зняволеныя маюць завышаныя нормы і нізкую аплату. За месяц можна атрымаць некалькі рублёў. Акрамя асноўнай працы абавязковае дзяжурства і разгрузка машын, прыбіранне снегу. Не вызваляюць ад гэтых абавязкаў нікога, ні пенсіянераў, ні цяжарных, ні людзей з інваліднасцю і хваробамі. Пры гэтым турэмная адначасова працоўная форма, ружовая сукенка і спадніца, у якой амаль кругладзённа знаходзяцца жанчыны, не прыстасаваная да фізічнай працы і холаду. Мужчынам можна насіць кальсоны, нацельную кашулю, а жанчыны ў спадніцы і пінжаку павінны штосьці разгружаць або прыбіраць снег. Гэта ж так нязручна. Не паложаны рукавіцы, пальчаткі, чаравікі штучныя, дэрмацінавыя, вусцілкі папяровыя. У штрафным ізалятары, куды могуць накіроўваць за дробнае парушэнне, мінімум адзення, холад і адсутнасць пасцельнай бялізны. Былыя зняволеныя называюць гэта, цытата, катавання холадам і сном. Жанчыны таксама расказваюць пра нізкую якасць харчавання і недахоп вітамінаў. Ёсць сведчанні пра цэнзуру лістоў, складанасці з доступам да адвакатаў, пагрозы новымі крымінальнымі артыкуламі і абмежаванне кантакту з дзецьмі. Таксама ёсць выпадкі, калі жанчын прымушаюць перабіваць татуіроўкі. Пры гэтым перакрываннем гэтых тату, як адзначаюць апытаныя, займаецца жанчына з ВІЧ і гепатытам. Апроч фізічных катаванняў у калоніі прысутнічаюць і іншыя праявы дыскрымінацыі. Паводле даследніц, нярэдка зняволеных ушчамляюць за колер скуры, ужыванне беларускай мовы, інваліднасць ці ўзрост. Асобная праблема – медычная дапамога. Паводле апытаных экс-палітвязніц, трапіць да лекара складана, жанчын з тэмпературай або высокім ціскам могуць не вызваляць ад працы. Ёсць сведчанні пра выпадкі, калі нават пры прыкметах інсульту дапамога аказвалася не своечасова. Асабліва былыя зняволеныя адзначаюць кепскі стан гінекалагічнай дапамогі.
Абсталяванне гінекалагічных кабінетаў у калоніях састарэлае. Гінекалагічнае крэсла на першым паверсе, каля вакна. Жанчын не адводзяць у цывільныя медычныя установы, хоць ім патрэбная адмысловая дапамога. Адмаўляюць жанчынам у гарманальных леках. Цяжарных жанчын пасля роду хутка вяртаюць у атраты, на працу, на фабрыку. Пры гэтым кантактаваць з дзіцём жанчына можа толькі па-за працоўным часам. Тут рэалізуюцца стэрэатыпы. Трапіла ў турму, значыць, ты дрэнная маці. Маўляў, мы самі вырашым, ці дазваляць табе кантактаваць з дзіцем. Паводле аўтараў дакладу, некаторых жанчын таксама шантажуюць немагчымасцю кантактаваць з дзецьмі. Вось такая рэальнасць у беларускіх калоніях, у беларускіх турмах, і таму мы вырашылі, што не можам прамінуць гэтую тэму, тым больш, што ёсць у нас наша цудоўная калежанка, якая не так даўно вызвалілася. Вызваленні працягваюцца. Вось у чацвер было яшчэ адно вызваленне, пакуль дэталяў мы не ведаем, 18 чалавек. Здаецца, там сказалі, што нейкія сямейныя пары і жанчыны, мабыць, да 8 сакавіка. Як ты глядзіш на такі акт міласці, Ларыса? Я толькі за тое, каб гэтыя акты былі як мага часцей і больш людзей выходзілі на волю. Таму што калі я там была, то мы ўвесь час глядзелі па датах. Ага, Ражаство — это добрая дата, то есть гэта было бы вельмі прыгожа, вельмі гуманна адпусціць там на Ражаство жанчын, альбо там Дзень маці. Файная дата, может быть, нас отпустят там частку. Слухай, зараз год жанчыны. Добрая нагода просто всех жанчын взять и вызваліць. Супер. Слухайте, я заўжды про гэта думала. Гэтых няшчасных жанчын, я кажу, тых, хто пазбаўлены волі, так? Это, плюс-мінус 100 там... 160, кажуць зараз. Калі я была, было 130 з нечым чыстых палітычных. Хто толькі афіцыйна, кого мы ведаем. Гэта же так мала, гэта же было б так прыгожа, так гуманна, так, тым больш у год жанчыны. Адпусціце, калі ласка, не ведаю, да кого зараз звярнуцца, адпусціце, калі ласка, гэта всяго 130 чалавек. Нас глядзяць ті, хто павінен, таму звяртайся смела. 130 чалавек, адпусціце жанчын, ім там насамрэч, это же не мужчыны, ім там насамрэч вельмі цяжка. А дзеці дома, я бачыла просто акіяны слёз толькі таму, што дома дзеці малыя. Это попросту шок. Это, конечно, важно звертаться, але памятаем, что зверталіся і раней, говорили, так что ж, Александр Григорович, с кем вы змагаетесь, вы себе таким мачо робите, отпустите жанчыны. Читаешь вот гэтыя навіны, глядзіш, калі і цяжарныя знаходзяцца, і хворыя, і дзяцей нараджаюць. Ларыса, вот калі ты трапіла туды у калоні за краты, які ўражанні, як это было? Я просто хотела сказать, что я была счастлива. Абсолютно. Это было абсолютное счастье, потому что 8 месяцев я находилась у 24/7 за вынятком одной гадзіны на шпацыр. Я находилась в таким маленьким помяшканні, закартаваным, там, где свету белого я просто не бачила. Там ані дрэўца, ані травинки, а нічога. Я ходила только у суправаджэнні супрацоўнікаў, руки за спиной, по таких узеньких коридорах. И уявите себе, что это за ситуация была. И небо ты бачила только праз краты, и, ані людей, ані природы, ані чого ты не бачила. И я трапляю у карантин. Там же ты просто 2 тыдні там знаходишься, вывучаешь некие правила. Кожные 2 гадзіны тебе выводят, ты можешь, вот наша группа этих... дзяўчат, якія з этапа прыехалі, і ты выходзіш на такі дворык, і зверху няма ніякіх кратаў. І это было цудоўнае надвор'е, і я прыехала 22 верасня. Блакітнае неба, што там... Карантин выходзіў аднім бокам на лакалку, і там была шыкоўная клумба. І на гэтай клумбе, я потым даведалась, было 30 гатункаў кветак. І я такая сядзела на падваконе, я глядзела на гэту клумбу, і гэта было просто я у раі. Я просто у раі. Я сидела 8 месяцаў, я свету белага не бачила, травинки не бачила, а тут ружи, і все буяло, потому что доброе надвор'е было. Як не дзіўна, я просто была счастлива. Я целый тыдзень была просто... Это была эйфория.
Ну, мы разумеем, што гэта, канешне, у параўнанні з тым, што было раней, турэмнымі умовамі. хаця далёка нельга назваць шчаслівымі і добрымі умовамі тыя, у якіх утрымліваюцца жанчыны. Вось у нашым сюжэце мы расказвалі пра быт, пра тое, як пазбаўляюцца чалавечнасці, гуманнасці, менавіта жанчыны праз побыт у калоніі. Мы ведаем таксама пра тое шмат, што адбываецца ў мужчынскіх калоніях, так? Але пра жаночыя нашмат менш, кажацца. У мужчынаў нават ёсць адмысловая іерархія, ёсць нейкі нізкі статус. Вось як у жанчын, ці таксама ёсць такія людзі, хто там маюць больш вышэйшы статус, могуць разруліваць пэўныя сітуацыі, і тыя, хто пакутуюць за тое, што іх пакаралі такім нізкім статусам у турме. Не, крый Боже, такого у жаночых колоніях нема, тому що, ну, увогуле, это все такие, ведаеце, все эти блатные нейкія законы, гэтыя крымінальныя. Це про мужчин, так? Ну, просто стосовно жанчын, это такие, ведаеце, гэта такие, вот по-англійську, occasional criminals. Это такі, ну, випадкові абсолютно кримінальниці. І частка, наприклад, жанчын знаходиться там тільки тому, що в Білорусі не був у свій час прийнятий закон об хатнім гвалті. Вот каб у свой час быў прыняты гэты закон, то частка бы гэтых жанчын, яна бы знаходзілася дома со сваімі дзецьмі. І разумееце, там няма нічого такого, вот, там блатнога няма нічога, потому что, ну, частка гэта, напрыклад, что это за забойцы, напрыклад? Гэта забілі альбо мужа, альбо сажителя, потому что была нейкая доўгая психотравмуючая ситуация, и там нейкі конфликт забілі. То есть яны не збіраліся забіваць, это не забойцы. Там, альбо это 174-е, да, абавязаныя, якія не выходзяць на працу. Ну, это звычайныя алказалежныя жанчыны. При тым, што мы памятаем, што якраз закон аб хатнім гвалце, яго якраз увесь час тармозіць якраз Міністэрства ўнутраных спраў, которое, здавалася, павінна наадварот прасоўваць, каб спыняць вось гэта. Ну, але калі... Я перапрашаюся, это вельмі вялікая праблема, хатні гвалт. Это вельмі вялікая праблема, калі жанчыны падвяргаюцца псіхалагічнаму, фізічнаму і сексуальнаму гвалту ў сям'і. І гэта... Ну, вот реально это трэба Зараз яны адчуваюць сябе цалкам безабаронамі. Раней працавалі хаця бы недзяржаўныя арганізацыі, якія аказвалі такую шырокую дапамогу жанчынам і інфармавалі таксама пра тое. Зараз фактычна нават амаль няма куды звярнуцца. Ну і дадай сюды яшчэ вось гэты культ гвалту ад дзяржавы, который культывуецца. Так. І які потым пераносіцца ў сем'і. Ларіса, зразумела, цяжкая тэма. Але вось ці былі нейкія такія жаночыя моманты? Пра што агулам вы размаўлялі? Ці атрымалася знайсці нейкае такое сяброўства сапраўды, нейкае такое сястрынства, нейкія такія сувязі з тымі жанчынамі, з якімі вы разам былі ў калоніі? Ну, я называю это не сястрынство, а братэрство наше жоўтае. Ну, просто жоўтае заўжды трымаюцца разам. Жоўтае, ну, у сэнсе, да. Ну, мы называлі жоўтае і белае. Конечно, палітычнае. Мы просто, ну, гэта, вот там адразу ты трапляеш у гэтае асяроддзе вельмі прыязнае да цябе, вельмі... То есть это людзі з такімі самымі каштоўнасцямі, з такім самым бэкграундам, гэта з такім самым узроўнем адукацыі. І, ну, вельмі комфортна было з-за таго, што там было гэтае асяроддзе. У кожным атрадзе прыкладна плюс-мінус 10 чалавек палітычных, апроч таго, палітычныя маюць магчымасць падчас працы, там на нейкіх перакурах стасавацца, і там, конечно, уже нашмат больш людзей. І гэта была, конечно, гэта была неймаверная падтрымка, гэта была неймавернае шчасце, што ты трапляеш, што там ёсць асяроддзе, з якім ты можаш комфортна кантактаваць. Былі б, конечно, палітычныя, якія катэгарычна не кантактавалі з звычайнымі крымінальніцамі, але я не рабіла, то есть мне цікава былі і звычайныя крымінальніцы. Мне як журналісткі было цікава, як чалавек, які псіхалогіяй цікавіцца. І мы вельмі шмат размаўлялі і пра хатні гвалт, і пра прычыны, і чаму вашы мужья агрэсары. Мы вельмі шмат пра гэта размаўлялі, аналізавалі. Ларыса, а вось якраз вельмі цікава пра гэтую розніцу паміж палітычнымі зняволенымі жанчынамі і звычайнымі крымінальніцамі, парушальніцамі закону, альбо хто выпадкова трапіў. Наколькі адрозніваліся вось тэмы размоваў? Ці гэта те ж самыя тэмы і як гэта выглядае? Альбо ёсць нейкая градацыя, што з палітычнымі больш пра палітыку, а з непалітычнымі нейкія іншыя тэмы? Просто палітычная гэта вот такі сярэдні партрэт палітычнай жанчыны. Гэта, як правіла, асоба з вышэйшай адукацыяй, гэта, як правіла, адукаваная, высокі ўзровень культуры і высокі ўзровень маралі.
я іншым разам вот мы размаўлялі, я бачыла, наколькі маральна чыстыя гэтыя людзі. Просто да слёз бывала. Я сябравала, напрыклад, з Олей Брысікавай, і гэта просто, ну, неймаверна, вот высокія маральныя, такі чалавек высокіх маральных стандартаў. І гэта вот асяроддзе палітычнае, ну, конечно, тое самае не скажаш пра звычайных крыміналіст, бо там і праблемы і з маралью, і з адукацыяй, конечно, гэта людзі неадукаваныя, гэта людзі там, шмат людзей з сельскай мясцовасці. Вось. Натуральна, што вельмі моцна адрозніваліся, і, конечно, ступень палітызаванасці зусім іншая. Вось ты сказала, што сябравала з Ольгай. Ты таксама сядзела разам з Кацяй Андрэевай. Каця дагэтуль застаецца за кратамі, і гэта, конечно, тая тэма, якая сёння, ну, мяне асабліва ўзрушае, калі мы шмат кажам пра жанчынаў. Раскажы пару словаў пра тое, як вось ты памятаеш, вы сядзелі нейкія сітуацыі такія з нашай Кацяй Андрэевай. Я ведаю, што Каця адзіны атряд, дзе практыкаваліся абмеркаванне фільмаў, якія мы глядзелі на вектары, ось на гэтым, гэта адзіны атрад, дзе гэтыя абмеркаванні ладзіліся ў самім атрадзе, гэта был вот Кацін атрад. Я думаю, што і зараз это там актуальна. І Каця была неверагодна класным мадэратарам. Мне распавядалі жанчыны, што яна была ў стане ўзбудзіць такую класную дыскусію. Акурат вот мне распавядалі, вельмі жанчынам запомнілась дыскусія па хатнім гвалце. Мы паглядзелі нейкае кіно пра хатні гвалт, і была дыскусія, было абмеркаванне. І дзяўчаты казалі, што это было неверагодна цікава, таму што Каця знайшла такія словы, так заахвоціла жанчын выказвацца, і яны дзяліліся сваімі гэтымі траўмуючымі персанальнымі гісторыямі, і дзякуючы ейнаму прафесіяналізму ў тым ліку. Яна, конечно, вельмі бліскучы был мадэратар, вось менавіта калі мы падчас абмеркавання гэтых от фільмаў. Ну, яна заўжды, просто наша бригада, мы стаялі побач, і я заўжды стаяла, калі мы пасля працы ўжо шыхтаваліся, каб ісці ў жылую зону, яна просто ўвесь час побач са мной стаяла, і яна такая, мне запомнілась, і ўвесь час такая ось, вот так, яна стаяла, у ёй была вельмі, ну, я думаю, что ровная спина. Ровная спина. Она такая, ось она такое увасабленне годнасці такое была. Вот она, ось, ведаеце, в гэтым адзенні, в гэтым валошкавай гэтай робе, хотела сказать, телогрейцы, так, валошкавые у нас телогрейки были. Вообще, вот этой ружовой сукенки, но это все, конечно, оно все не сполучается по колерах, и, конечно, выглядае, я себе адчувала просто яркай з хацапетаўкі. Но гэта не Катя. Катя, і нават у гэтым яна выглядала як, я не ведаю як. Ну, шляхетна, як тут яшчэ сказаць. Лора, слухай, а вось гэтыя абмеркаванні, которые былі, як это выглядае? Гэта нейкая папросту ваша была закрытая супольнасць, ці за вами назіралі, можа, якраз вось гэты вертухаі альбо вертухайкі, тых, хто вас ахоўвае, і ввогуле, калі гаварыць пра іх, ці з іх была нейкая эмпатыя ад кагосьці да вас, нейкае вот сястрынства, хоць нешта такое, не ад мужчын, а вось ад жанчын, которые вас ахоўвалі. Так, два пытання. Як выглядала абмеркаванне, так? Так. То есть мы по 10 чалавек з атрада прыходзілі у нядзелю, сядалі ў клубе, і кожны фільм, ну, па чарзе атрады, яны кожны атрад, выбачайце. Ну, глядзелі нейкі фільм па чарзе, так? Абмяркоўвал, напрыклад, сёння, напрыклад, у гэту нядзелю 9-й атрад будзе адказаны за мадэрацыю, так? На наступны тыдзень, там, 10-й атрад і так далей. Вось. І, напрыклад, калі наш атрад был мадэратарам, мы паглядзелі фільм, мы сабраліся, ну, это звычайна хадзілі только десятка, ну, у нашым выпадку, 10-я катэгорыя палітычная, мы сабраліся, мы абмеркавалі гэты фільм, мы накідалі пытанні, то есть мы падыходзілі вельмі адказна да гэтай справы, таму што многім вельмі падабалась гэта форма працы, і калі да яе падысці
належным чынам, і калі нефармальна просто, а давайте перакажам сюжэт, а вот ну, карацей, гэта не цікава, калі менавіта мы шукаем сэнсы глыбінныя, мы на розных узроўнях абмяркоўваем, гэта реально вельмі цікава, і гэта мае сэнс. Я разумею, што гэта был такі праменьчык святла і трошачкі свабоды там у калоніі. Хаця я перапрашаю, былі два падыходы, і таксама сярод мужчын. То есть было меркаванне, што ўдзельнічаць ва ўсіх гэтых мерапрыемствах адміністрацыі, гэта прям, можна зонаўскае слово, западло. Ну, то бок, это нібыта прыраўнівалася, некаторыя палітычныя так да гэтага ставіліся, прыраўнівалася да нібыта супраца з адміністрацыяй. Ну, я так не лічыла. Я за любой кіпіш, апроч галадоўкі. Все, што яны прапановвалі, і там, дзе можна было, напрыклад, нейкі такі казённы падыход змяніць на нармалёвы, я ўвесь час у гэтым удзельнічала. Ва ўсіх мерапрыемствах, дзе мне давалі паўдзельнічаць, я гэта ты, абсалютна ты, і бачыш, што ты такая, як была, калі працавалі, такая была ў турме, і зараз застаешся такім самым чалавекам. Свае просто ахвяраваць, паставіць сваё жыццё на паузу, на стоп, не жыць, не атрымоўваць асалоду. Просто я лічу, што ў любых умовах, і там таксама есть жыццё, у любых умовах трэба шукаць пазітыўнае, трэба жыць, трэба атрымліваць асалоду ад жыцця, таму што жыццё мінае. Ларыса, я все-таки побуду занудой, удакладню, што з ахоўніцамі адміністрацыі, вось жанчыны з таго боку, которые вас ахоўвалі, ці была нейкая у іх эмпатыя да вас, нейкія праявы, альбо глуха? Чалавечы фактар увесь час заўжды паўсюль існуе. Конечно, былі супрацоўніцы, якія прыязна да нас ставіліся, былі, якія нейтральна ставіліся, і былі, якія ставіліся да нас кепска. Ну, бачна было, што мы ім проста не падабаемся як катэгорія, як клас. Ну, яны вераць прапагандзе, што мы рэальныя ворагі, што мы хацелі там нейкі армагеддон зладзіць у Беларусі. Але хапае нармальных людзей, хапае. Дзякуй вялікі, Ларысачка. Апошні я хочу попросіць цябе, бо сёння ўсё-такі дзень важны для нас усіх жанчын, каб ты звярнулася і павіншавала беларусак са святам. Вось тут камера, на цябе, я думаю, зараз пакажуць блізкім. Просто звярніся і павіншуй беларусак са святам. Паважаныя беларускія жанчыны, я вас віншую з гэтым нашым цудоўным святам, днём жаночай салідарнасці, і менавіта салідарнасць дапамагла мне, ну, не сказаць, што выжыць, але дапамагла мне комфортна існаваць у папраўчай калоніі. І я лічу, што гэта вельмі важна, каб жанчыны праяўлялі адна з адной салідарнасць. І тады свет будзе лепшы. Дзякуй вялікі, Ларыса Шчыракова, беларуская журналістка, наша каліжанка, на шчасце ўжо была палізняволеная, і мы чакаем ад цябе вельмі шмат яшчэ яскравых праектаў, вельмі чакаем вяртання цябе на працу. Дзякуй вялікі, а мы мусім вельмі хутка пераходзіць да нашай іншай тэмы, правда? Працягваем гаварыць пра фемінізм, пра жаночую салідарнасць, пра эмоцыі. Нас чакае падборка фільмаў, якія варта паглядзець менавіта сёння са сваімі сяброўкамі, а я думаю, і са сваімі мужчынамі таксама. Барацьба за права голасу, магчымасць выбіраць свой шлях і проста быць пачутымі. Пра ўсё гэта распавядае фільм «Суфражыстка» Сэры Гоўрун. У цэнтры сюжэту брытанскія работніцы, якія напрыканцы 19-го стагоддзя паступова становяцца ўдзельніцамі вялікага пратэснага руху, што выступае за роўныя выбарчыя правы. У фільме зняліся Кэры Малліган, Гелена Бонем Картер і Мэрил Стріп. Устраиваем пожары, потому что мужчины понимают только язык войны. Але нават праз 10-годдзе пасля барацьбы суфражыстак роўныя правы заставаліся недасяжнымі для многіх жанчын, асабліва для цёмнаскурых. У 1960-е ў ЗША яны ўсё яшчэ сутыкаліся з дыскрымінацыяй, у тым ліку і на працы. Менавіта гэтая тэма закранаецца ў фільме «Прыслуга». Ён пераносіць гледача ў штат Місісіпі, дзе маладая журналістка Скітер вырашае запісаць гісторыі чарнаскурых жанчын, якія працуюць служанкамі ў багатых сем'ях. І праз гэтае асабістае прызнанне горад пачынае бачыць рэальнасць, пра якую раней маўчалі.
Такой книги еще не было. И не случайно. Они воспитывают нам детей, но не могут воспользоваться даже нашей уборной. Прыкладна ў той жа час жанчыны змагаліся і за іншае права на прафесію і магчымасць самастойна выбіраць сваю будучыню. Падзеі фільму «Усмешка Моны Лізы» разгортваюцца ў 1950-е гады ў прэстыжным жаночым каледжы ў Брытаніі. Новая выкладчыца мастацтва, выпускніца Берклі Кэтрин Уотсон спрабуе пераканаць студэнтак, што іхнае жыццё не павінна абмяжоўвацца толькі шлюбам і роляй ідэальнай гаспадыні. Яна вучыць дзяўчат думаць самастойна і не баяцца выбіраць кар'еру. Але нават калі жанчыны паступова атрымлівалі доступ да адукацыі і прафесіяў, шмат якія складаныя выбары ў іхным жыцці ўсё яшчэ заставаліся пад строгім кантролем грамадства. Фільм «Калі б сцены маглі гаварыць» распавядае гісторыі 3 жанчын, якія ў розныя эпохі жылі ў адным доме і сутыкнуліся з праблемай нежаданай цяжарнасці. Карціна паказвае, як змяняўся погляд грамадства на делікатную сітуацыю і як ад гэтага залежала рашэнне жанчын нараджаць ці не. Я еду на фронт. Это не то, что я хотел от тебя услышать. І напрыканцы фільм 2023 года «Элен Курас. Вялікая» – аўтабіяграфічная драма пра знакамітую фотографку Лі Міллер. Яна была мадэллю, музай мастакоў-сюррэалістаў Пікаса і Далі, але падчас Другой сусветнай вайны вырашыла стаць ваенным карэспандэнтам і працаваць на перадавой, пакінуўшы след не толькі ў гісторыі мастацтва, але і ўсяго свету. И в нашу студию фееричным ветром урывается Ярослав. Залетаю. Ярослав. Добрый день. Здоров. Ярослав, Добрый день. Ну что, чим живуть? Ой, чим я не тільки не живуть. Але, Слушайте, класно. ведаєте, сьогодні ж святочний випуск, так? Правильно розумію? Так. Тому мой перформанс буде тичитися ось менавіта святочності. Давайте без лишніх словов одразу перший Просто раз. поглядим. Давайте. Воспитанники военно-патриотического клуба «Доблесть» поздравляет сотрудников и ветеранов милиции. Примите от нас искренние поздравления. Трапилися? Я чула себе прямо... В міліції. Не. Ведаеце, я просто вось толькі зараз, калі рыхтаваўся да гэтага эфіру, зразумеў, што 8 сакавіка канкуруе ў Беларусі з днём міліцыі. Я ніколі не звяртаў на гэта ўвагу. Не ў адзін дзень, але на адным Четвёрта, тыдні. здаецца, ці Ну, я якога? дакладна не ведаю, але вось на адным тыдні. Я так быў крыху ўражаны. І ведаеце, вось з гэтай нагоды хачу вам прачытаць адну навіну. Яна такая не надта некая глобальная, але яна, мне падаецца, ну, такая вайбовая. Вось Давай. адчуйце вось Адчуйце гэты гэты вайб. вайб. Давай. У Воршы ў дзень міліцыі нарадзілася дзяўчынка з прозвішчам Афіцэрава. Вось зараз пойдзе відэа, як там абставілі ўсё у інстаграм-акаунце Аршанка Бай, і вось гэтую дзяўчынку пайшлі віншаваць іншыя афіцэравы, можа там, не ведаю, іх там нейкія асабістыя свае нейкія рэчы. Карацей, я, ведаеце, калі думаў на гэты конт, вось думаў, калі прозвішча Афіцэрава, якое павінна быць імя. І я вось падумаў, што трэба, каб было імя Наталля, тады, ведаеце, як будзе гучаць Афіцэрава Ната у Беларусі. Як вам? Ну, это такое, это, знаешь, Ну, добра, окей. на кривую дорожку ты выходишь. Окей, тады давайте пяройдзем да сапраўдных віншаванняў, бо хочацца паглядзець нешта душэўнае, так? Давайте вось паглядзім. Асаблівай радасці я не пабачыла на тварах гэтых жанчынаў, якія слухалі гэту песню. Ярослав, ты абяцаў святочны выпуск, а мне ад твоих відэа плакаць хочацца. Я яшчэ зараз прачытаю, які вось да гэтага відоса быў допіс. Там на пачатку адразу маланка стаіць і напісана: «Акцыя. Женщинам внимание и благодарность не останавливается». И вот наступная кропка ААТ «Горький лен». Кто пропустит 15 суток арест? Мабыць. Але давайте далей, яшчэ адзін відосик, але тут вось трэба цалкам вся увага, бо там вельмі дынамічны відосик. Глядзім.
У нас наконт жанчыны года ўжо сёння была добрая ідэя. Трэба як мінімум вызваліць усіх палітвязаных, які зараз сядзяць, і зрабіць сапраўдны падарунак жанчынам на гэты год. Да, вось я пагаджуся, бо ведаеце, я праглядзеў шмат такіх відосаў. У нас тут трэба стрым нейкі глядзім не трэба, можа быць, не трэба. Я просто пачаў думаць пра вось сапраўды пра гэтае свята, да? Ведаеце, там залезці на вежу, памахаць гэтым фаерам, эфектна, так? В пагонах, што важна. В пагонах гэта вельмі эфектна, але што вось такое ввогуле гэтае свята 8 сакавіка. І ведаеце, каб вас крыху, каб вы зразумелі, аб чым я кажу, вось як віншуюць жанчын, прачытаю адзін пост. Ён з там тэлеграм-канала з Кіўя. І вось просто послухайте, цитата прамая. Торжественный прием женщин руководством района в честь 8 марта прошел в Ивье. Это заголовок. Сегодня на встречу приглашены те, кто на протяжении всей своей жизни с достоинством несет важнейшее призвание быть женщиной, кто отдает себя своему делу, своей семье, обществу, работает на благо своей малой родины и государства. Это некий стендап, присвященный вот этой карикатурному Я не хочу никому ничего нести, просто быть. Ну, вось так, мне просто падаецца, што тут, ведаеце, жанчына гэта як некі рэсурс, то бок женщина, вода, вось гэта женщина, воздух, ну, як тут песня пелася. І да, женщина всім должна. Да, женщина ўсім нешта павінна, і ну вось я просто хацеў напрыканцы вось сваёй гэтай прамовы просто нагадаць, можа быць, людзям сапраўды, што гэта тое свята, калі жанчыны змагаюцца за свае правы, і віншаваць іх трэба, напэўна, менавіта так, каб нешта рабіць, не толькі фаерам махаць на вежы, але гэта эфект. Ну якраз дакладна, як мінімум прыняць закон аб хатнім гвалце ў краіне. Гэта абавязкова. Што ж вы гаворыце, год жанчыны, год жанчыны. Ты, спадарства, тым часам нагадваю, што сёння ў каментарах можна віншаваць каханых жанчын, дачок, цеж, каляжанак, сябровак, усіх. Яшчэ у мяне да вас, вот, спадарства, пытанне адразу. Як вы лічыце, варта 8 сакавіка дарыць кветкі жанчынам, альбо не варта? Хутчэй да Ярослава, тому што Аліна ўжо зламала гэта, ўжо адказала на гэта. Ярослав. Вось у мяне ёсць сапраўды кансэнсус. Я дару кветкі заўсёды, акрамя 8 сакавіка. Бо гэта, ну, гэта, ведаеце, такі маркетинг, то бок гэта там тюльпаны каштуюць шмат грошаў. Ну ты просто сапраўды мужчына. Респект, я хочу сказаць. Кветкі дарыць трэба, сапраўды, але памятаем, што сэнс гэтага свята не ў кветках. Хаця, вось, чаму бы не, калі жанчына жанчыне падорыць кветку, гэта таксама праява салідарнасці. А все жанчыны кветкі любяць, і гэта дакладна. Добра, што думаюць на гэты конт уласна беларусы, высвятлялі нашыя карэспандэнты. Якія падарункі дараць на 8 сакавіка? А ці актуальныя яшчэ ў якасці падарункаў кветкі? Зараз паспрабуем даведацца. Хадземце. Лично я думаю, что да. Да? Но я знаю точно, вот моя мама, например, она предпочитает более практичные подарки, поэтому она всегда говорит, мне вместо цветов подарите что-то. И, как правило, правда, это очень практичные подарки. Весці же варто, так. Канешне, варта. Гэта супер, калі хлапец ці хтосьці іншы можа падараваць кветкі. А якія вы любіце падарункі на 8 сакавіка? Можа, не толькі кветкі, а штосьці іншае? Розныя. Я маю дзень народзінаў 9 сакавіка, таму прымаю розныя падарункі. Люблю біжутэрыю. Не толькі 8 марта, я уважам, że... Не толькі 8 сакавіка. Лічу, што жанчынам кветкі трэба набываць нашмат часцей і дарыць, бо гэта вельмі мілы жест. Как вы считаете, нужно ли дарить женщинам цветы на 8 марта? Обязательно, 100%. Без этого, я думаю, вообще... Никак. Наверное, мой лучший подарок на 8 марта был Лего. Это был мой первый Лего, и мне очень понравилось собирать. И я поняла, что типа, вау, это может перерасти в мое новое хобби, вот. Ці варта дараваць на 8 сакавіка кветкі? Хороший вопрос. Если это видео посмотрит твоя девушка, ей явно захочется, чтобы я ответил «да». Но слушай, я считаю, что цветы, в принципе, для девушек дарить нужно не только по праздникам, но и, в принципе, в будние дни.
Но 8 марта, естественно, они больше хотят внимания и почувствовать себя любимыми, поэтому я считаю, что это базовый минимум. Какой-нибудь еще подарочек дополнительно. Супер. А калі казаць пра не базавы мінімум, а раскошны максімум, якія яшчэ падарункі да 8 сакавіка актуальны, на твой погляд? Главный подарок – это внимание. Насколько цветы сейчас актуальны в качестве подарка? Я думаю, что, конечно, актуальны всегда. И не только на праздники, а в любой какой-то прекрасный день. Почему бы не подарить цветы? Если коротко, то я думаю, что да, нужно. Потому что это красиво. Калі не кветкі, то якія падарункі, як ты думаеш, варты таго, каб быць падорнымі на 8 сакавіка? Мне кажется, какие-нибудь сертификаты, может быть, в спа, там, на массаж, это всегда прям, ну, это всегда востребовано и точно не залежится, типа, будет использовано. Может быть, какой-то куда-то пригласить еще, в ресторан, вот что-нибудь такое. А, в антресоль? Это как-то не скромно. Ну что ж, мы, конечно, памятаем, что 8 сакавіка это не толькі і не столькі кветкі, падарункі, але калі мы маем год жанчыны афіцыйны, то задамо резоннае пытанне, дык а што ўвогуле дзяржава павінна, абавязана, мае падарыць вось жанчынам, і у каго нам пра гэта запытаць? Як не у Вольгі Лойкі. Менавіта Вольга. Галоўная рэдактарка плана Б. Прывітанне, Вольга. Привет, да. Віншуем цябе з 8 сакавіка. І адразу, які бы падарунак ад беларускай дзяржавы ты хацела? Ну вот, Алина, ты уже хорошо сказала, да, про закон о домашнем насилии. Было бы неплохо. Ну, на самом деле, женщине надо, ну вот кроме цветов, внимания и вот этих очень пространных рассуждений, очень простые вещи. Забота о ее здоровье. Да? Доступность медицины, доступность того, что доступно уже во всей Европе, во всем мире. Да? В Беларуси только в январе, по-моему, наконец-то зарегистрировали вакцину Гардасил-9 от вируса папилломы человека. Да? Везде она доступна, везде она уже в национальных календарях. У нас она пока доступна только платно в Беларуси. Да? Ну вот чем мы можем защитить женщин, девочек и сделать им отличный подарок в виде их здоровья. Ну, еще очень важная штука, это зона ответственности женщины, это забота о стареньких, о маленьких, да, чтобы можно было ребенка отдать в сад, в ясли, в школу, в хорошую поликлинику, чтобы головной боли у женщины было меньше, чтобы за стариками можно было организовать досмотр, это тоже зона ее ответственности, и многие очень тяжело переживают этот период, когда надо заботиться о ком-то из старшего поколения, и о своих родителях, о родителях мужа и так далее, да. А в Беларуси, допустим, частных домов престарелых не осталось, и я знаю очень много людей, которые прям, половину бюджета у них уходит на то, чтобы это организовать, да. Ну, а сказать, что женщина друг человека, это, в общем-то, несложно, это можно делать каждый день, вот, собрать там специально отобранных женщин, и как-то удобных в быту. Да, да, да. А вот подарить всем женщинам, чтобы им было легче, радостнее, чтобы они были здоровы, это немножко так Вольга, сложно. Ну, все-таки, вось у нас у апытанцы было, прагучало такое меркаванне, што галоўнае все-таки увага. Ну, а столькі ж увагі надзяляецца, тут і год жанчыны, тут і ездзіць Качанова, іншыя высокія чыноўніцы па рэгіёнах расказваюць жанчынам, як наколькі яны ценны для государства, што вот ражаць вот трэба. Неужо вот мало гэтай уваги замест вот этих вот... Я бы сказала, даже несколько избыточная, потому что рожать надо, работать надо. У нас у мужчин продолжительность жизни такая, что, в общем, вся надежда на женщин. И пенсионный возраст, видимо, поднимать им будут. Ну, в общем, бабоньки, да, все держится на вас, да, поэтому мы будем ездить и убеждать. Ну, сделайте, чтобы женщина больше получала, да, чтобы она не работала на Альбо хотя бы атрымлівала столькі дакладна, колькі мужчына, бо ў сцяж у Беларусі жанчыны атрымліваюць менш. Так, прыкладна, на традыцыйна. Абсолютно. Паводле статыстыкі. І пры гэтым ёсць шэраг прафесіяў недасяжных для жанчын. Там змяняецца перыядычна вот этот пералік, але ў сцяж застаюцца.
ну, там большинство все-таки тяжелая физическая работа. То есть здесь я бы там сильно не настаивала. Ну, Конституция у нас все-таки не под женщину. Не под женщину написана. Вообще, ну, эта жизнь вообще не под женщину написана в Беларуси, да. То есть женщина — это такая боевая единица, которая, в общем-то... Боевая и працаздольная, я бы сказала. Абсолютно. Абсолютно. У нас узровень занятости жанчын нават вышэйшы, чым мужчынаў. З чым гэта звязана, скажи, калі ласка? Слушайте, ну а семью кто тянет? Ну, женщина тянет, да, все, всех стареньких, маленьких, и заодно еще эту сильную половину человечества очень многим приходится. Плюс мужчины многие заняты в неофициальном секторе, да, они меньше привязаны к социалке, они могут ездить на заработки, а женщина, она дома, она на хозяйстве, она на работе, она все на ней. Вольга, ці можна неяк эканамічна патлумачыць тым людзям, якія, на жаль, прымаюць сёння рашэнне ў Беларусі, датычна ў тым ліку правоў жанчын, ці можна ім патлумачыць вот, эканамічную выгоду ад таго, каб жанчыны ў Беларусі пачуваліся лепей, былі больш абароненыя, была сапраўды гэтая роўнасць, а не вот папросту пахаць. Чаму фемінізм выгодны мужчынам таксама? Слушайте, ну это пытались объяснить, что сейчас, допустим, ищут рабочие руки в самых разных местах. Тунеядцев, алкоголиков, пытаются как-то их социализировать. Да? При этом количество женщин, которые могут работать, хотят работать и готовы работать, оно большое. Женщины работают дольше мужчин, и многие продолжают работать на пенсии. Там учителя у нас, это там, почти все женщины. Это понятно. Но инфраструктура... Опять, чтобы ребенка можно было отдать в ясли. Только вот в этом году наконец-то началась эта суета. Пусть женщина сама решит, готова она или не готова, допустим, там, годовалого ребенка отдать в ясли и выйти на работу, допустим, на полставки. Возможность гибкости, возможность гибкого рабочего дня, что, опять, удаленная праца, так абсолютно, само удаленная работа. И она будет работать и гораздо надежнее, потому что реально на ней забота и ответственность. Чтобы можно было старику нанять сиделку или соцработника, или тяжелого больного поместить в какое-то учреждение, платить за это деньги и выходить на работу, да. Ну, многие женщины десятилетиями привязаны к дому, к семье, и все держится на них. Тяжелая, неблагодарная работа, вся семья фактически там тебе будет постоянно говорить, что там ты не работаешь, ты ничего не делаешь, ты там всего лишь вот подай, принеси и на домашнем хозяйстве. Это очень тяжело. И многие женщины могли бы приносить гораздо больше пользы. Есть много профессий, где важно оставаться в профессии, не делать больших перерывов, где важно выйти достаточно рано, ну и чтобы при этом не чувствовать вины перед этим ребенком, которого ты там куда-то сдал. Калі шмат гаворым пра дзяцей, пра дагляд за дзецьмі, сям'я, наколькі ў Беларусі сёння ёсць магчымасць гэтыя функцыі, каб, напрыклад, браў на сябе мужчына, муж, бацька дома. Декретный отпочинок. Декретный отпочинок, каб ён туды пайшоў. Ну, есть же случаи, да, ну, это опять, это общее должно быть, это общая атмосфера в обществе, да. Здесь, допустим, принято быть вовлеченным, и я вижу белорусских родителей, которые... Я точно знаю, в Беларуси не были вовлеченными, здесь начинают вовлекаться больше, больше и больше, да, потому что вокруг, ну, на детской площадке мужчины с детьми, в бассейне мужчины с детьми, в кафе мужчины с детьми, и все таки, ну, это норм, да, это наша новая норма. А когда у нас это не принято в Минске, в Беларуси, да, там, ну, значит, не принято, вот мы имеем то, что имеем, вот. Ну и общий вайб, вот этот общий вайб семейный, он немножко отличается, да, я вот тоже смотрела эти ролики все 8-мартовские, милиция меня впечатлила, но еще больше меня впечатлил хор девочек в этих в коричневых платьях и в белых фарточках, да. Что такое фартук вообще? Где-нибудь в 21 веке мы видели, ну, горничные, наверное, еще в порнофильмах это бывает, да, чьи-то фантазии. Ну, кто носит фартук, передник, да, зачем из девочки делать, ну, вот это? Ну, служачую такую, ведаеш, прислугу, фактично, то бок прывучаюць да гэтага самага маленства. Вольга, ведаем яшчэ таксама, што паводле статыстыкі беларускі часцей за беларусаў маюць другую яшчэ дадатковую працу. Мала таго, што ёсць адна праца, мала таго, што ёсць дзеці, мала таго, што ёсць дом, і яшчэ ёсць падпрацоўка. Як так?
Ну, во-первых, у нас минимальная зарплата, она сильно отстает от той, которая минимально необходима для выживания, тем более для выживания семьи, да, поэтому женщине приходится брать вторую работу, потому что на первой она тупо получает мало. Ну, и мы знаем, что у нас еще есть проблема большой задолженности по алиментам. Очень у многих, это и в эмиграции, и в Беларуси, это очень тяжелая тема, когда папа не участвует финансово. Поэтому кто у нас получит, внесет, так сказать, вклад? Вторую зарплату принесет мама. Вот. И с этим тоже надо что-то делать, да, и женщинам это будет очень большая помощь, да. Сколько мужчин платят от минималки, сколько имеет задолженность по алиментам. То бок, мы складаем сёння спіс, што трэба зрабіць. Закон аб хатніх гвалце раз, дапамога ў атрыманні аліментаў два, прышчэпкі ад віруса... И не только, полностью не только, весь пакет меддапамогі. Да. Ну, и социальная инфраструктура, да, по детям, по пожилым, да. Між тым, дзяржава на гэта адказвае сваёй статыстыкай. Калі кажа, што у нас прыкладна палова пасадаў у рознага кшталту дзяржарганізацыях, гэта все-таки жанчыны. Хаця, калі мы капаемся ў статыстыцы, глядзім, калі вышэйшыя дзяржаўныя пасады, там ужо значна меншы адсотак, 17%. Ну да, вот единственную женщину-министра у нас уволили, потому что Лукашенко всех вызывал на мужской разговор, а с ней мужской разговор не получился. Знаете, я решила подойти с другой стороны. В государственной должности депутаты – это хорошо, да, там можно искусственно поддерживать вообще любой баланс, да. Я взяла топ-100 наших бизнесменов, да, крупнейших белорусских бизнесменов, и женщин там 6, да. Ну, я еще взяла, правда, список политзаключенных, отбывающих, значит, наказание в колониях, и там белорусок около 15% получается, да. Ну, то есть вы понимаете, что мы догоняем среднее, но не там, где надо, да, то есть белорусские в бизнесе реализоваться не могут. Я не думаю, что не хотят, но на самом деле вот эта общая атмосфера высокорискового, такого очень напряженного всего, она влияет на то, что женщине в бизнесе, в большом, не присутствуют. И те, кто присутствует, там есть специфические кадры, вроде подруги семьи Лукашенко, допустим, да, ну где же ей оказаться, как не там? Дарэчы, калі казаць пра вялікую колькасць там жанчын у дэпутатах і так далей, гэта, як ты казала, штучна створаная сістэма, у якой жанчыны насамрэч не ўплываюць на прыняццё рашэнняў. А самае галоўнае ў палітыцы гэта ці ты маеш уплыў на што адбываецца, ці не маеш. Імпакт, дакладна так. Поэтому нам патрэбны жанчыны, якія сапраўды маюць імпакт. Ну, ёсць у нас жанчыны і ў беларускіх дэмакратычных сілаў, якія набіраюць моц. Мы памятаем, як все крытыкавалі аб'яднаны пераходны кабінет, калі там была Светлана Ціхановская і зусім не было жанчынаў, потым жанчыны пачалі з'яўляцца. Слухайте, ну мне здаецца, якраз тут ситуация все-таки полепей. И Светлана Тихановская, лидерка демократичной Беларуси. У нас есть и Ивонка Сурвила, белорусская президентка белорусской народной Мы теперь находимся на Белсаце, яким кіруе таксама, Алина кіруе, то ситуация тут полепей выглядает. И можем мы говорить вот что про демократичная Беларусь, вот наколькі она в ogóle просунулась вось у разумении, у реализации вот этой роўнасці. Ці можем тут говорить, что вось это альтернатива здоровых людей, альбо таксама ёсць куды імкнуцца? Ну, я знаю, мне кажется, что элемент случайности тут тоже есть. Понятно, что мужчины просто раньше оказались в тюрьме, просто потому что Лукашенко недооценил, да, ну вот Тихановского он боялся, а Тихановскую вообще не считал за субъекта. Поэтому тут это его просчет, это его вклад, так сказать, в гендерный вопрос наш. Ну, на самом деле это важно, это более здоровая атмосфера, это вот кроме вот этой агрессивной жесткой конкуренции есть еще какие-то другие слова, другая риторика. Ну, мне она очень важна, такая, которая без агрессии, которая за любовь. Она многих раздражает, что у нас тут война, а вы, значит, о невероятных и так далее. Ну, я не знаю, ну, женщинам это точно важно. Слышать, что они невероятные, что они влиятельные, что они важные, что они имеют импакт, да, а не просто там друг человека, украшение стола, удобное в хозяйстве. Да. Просто статистичная необходимость. Да, вот тебе тюльпаны и твой день 8 марта, а в остальные дни ты молчишь.
калі Аліна не супраць, яшчэ знаю, што адно пытанне ў нас засталося, хацеў тады ўдакладніць, калі пра дэмсілу ўжо гаворым. Гендерныя квоты, вось, которые з мінулага склікання Каардынацыйнай рады і цяпер, здаецца, яны зноўку будуць. Гэта окей, альбо гэта, ну, я не ведаю, як это, альбо гэта нейкая дапамога дадатковая, якая паказвае, што жанчыны без квотаў не могуць самыя прайсці. Як ставіцца да гэтых квотов? Ну, я пыталась вникать в этот вопрос, потому что мне казалось, что, нет, какие квоты, да, равенство так равенство. Нет, на определенном этапе это важный момент для вовлечения, для того, чтобы... Стимулирование такого. Да, для того, чтобы женщины сами не, скажем так, не соскакивали. Мы же часто говорим, что, ой, слушай, у тебя лучше получится, да, ой, давай ты, я там буду помогать, а давай лицом будешь ты, да. Их тоже важно подтолкнуть к этому и сказать, нет, дорогая, лицом будешь ты давно мозг этого, а сейчас ты будешь еще и лицом этого. И будешь говорить от себя, и у тебя отлично получится, и тебя многие поддержат. Это тоже важно. Оля, дзякуй вялікі. Гэта класная поэнта нашай размовы. Але яшчэ папрашу цябе павіншаваць нашых беларусак са святам. Вось камера. Некалькі натхняльных словаў для наших цудоўных жанчынаў. Девчонки, вы классные, вы невероятные. У нас все получится. Свободы нам, весны, праздника. И рядом надежных мужчин, которые не один раз в году про нас вспоминают, а всегда про нас думают, поддерживают, вдохновляют, и верят в то, что мы можем. Дзякуй вялікі. Ольга Лойка, галоўная рэдактарка выдання «План Б» была з намі, паразмаўлялі пра то, як жанчыны ўплываць на беларускую эканоміку. Ад беларускай статыстыкі пераходзім да тэхналогіяў, сучасных тэхналогіяў. Вясна была багатая на всесветныя навуковыя выставы, і варта зірнуць, чым яны, уласна, здзіўлялі сваіх наведвальнікаў і наведвальніц. У Барселоне на выставе Mobile World Congress 2026 будучыня больш не выглядае фантастыкай. Пакуль адны стаяць у чарзе, каб пабачыць першы ў свеце тэлефон ад Huawei, які складваецца утрая, іншыя засынаюць у віртуальным суперкары ад Xiaomi. Але сапраўдны вау-эфект выклікала біянічная нага. Гэта прылада дазваляе людзям пасля інсульту не проста стаяць, а ўпэўнена хадзіць. Галоўная фішка, яна ў 10 разоў таннейшая за паўнавартасныя экзашкілеты. Тэхналогіі нарэшце становяцца даступнымі. Калі вы думалі, што ваш сабака проста сумуе ля дзвярэй, то памыляліся, ён проста не меў смартфона. Кампанія GlocalMe прэзентавала Pet-Phone – нашыйнік з відэасувязю і штучным інтэлектам. Прылада распазнае эмоцыі жывёлы. Калі ваш пухнасцік пачне нервавацца ці радасна скакаць, гаджет сам набярэ ваш нумар. На прэзентацыі кот-тэстер дазваніўся гаспадару пасля 3 скачкоў. Сардэчна запрашаем у эру, калі фраза «Мне тут кот тэлефануе» – гэта не дыягназ, а звычайная справа. Пакуль хатнія жывёлы асвойваюць гаджеты, зоркі кіно на 4 лапах атрымліваюць узнагароды. У Лондоне прайшла 20-я прэмія Fido Awards, такі сабе сабачы Оскар. Галоўную статуэтку найлепшы ў свеце забраў амерыканскі бульдог Дыксі за драму «Страказа». Кінакрытыкі ў захапленні. Кажуць, некаторыя сабакі іграюць больш шчыра, чым людзі. На чырвонай дарожцы быў поўны аншлаг ад пудзеляў у капелюшах да ротвейлераў-метадыстаў. Ад зямнога поспеху да нябесных мараў на Тайвані тысячы людзей адпусцілі ў неба папяровыя ліхтарыкі, сустракаючы год каня. Традыцыя кажа, напішы жаданне на паперы, запусці яго вышэй за горы, і яно спраўдзіцца. Сёлета ў топе мараў мір ва ўсім свеце і моцнае каханне. Нават дождж не сапсаваў магіі. Тысячы агеньчыкаў у начным небе выглядалі як сапраўдны зорны шлях. Але пакуль ліхтарыкі залежаць ад ветру, ракеты Ілона Маска працуюць як гадзіннік. SpaceX паспяхова вывела на арбіту чарговую порцыю спадарожнікаў Starlink. Самае цікавае тут не сам старт, а прызямленне. Першая ступень ракеты Falcon 9 вярнулася на зямлю ўжо ў 26 раз. Яна ювелірна прызямлілася на платформу ў акіяне з іранічнай назвай «Проста прачытай інструкцыю». Космас афіцыйна становіцца для нас будзённасцю. Як і абяцалі, Ярослаў
зноўку студыі, каго... Сваімі тэхналогіямі. Са сваімі тэхналогіямі, каго віншуем з тэхналогіямі. Ведаеце, я вось перад тым, як віншаваць, хацеў бы такі каментар прачытаць, ён, падаецца, цікавы. Віншую маму. Астатніх дзяўчын і жанчын шчыра страшнавата віншаваць. Цяпер за ўсё, што заўгодна можна пакрыўдзіцца і пабачыць атаку на правы і самастойнасць. То бок, разумееце, чаму гэты каментар быў напісаны, бо сапраўды вельмі важны гэты прасвет. Мужчынам цяжка не павіншаваць жанчынаў, бо не ведаюць як. Раней все было проста. Туліпан падарыў, свята ёсць. А яшчэ растопкі. Альбо, і все. А цяпер, як бы, тут змагання... Таму важны вельмі прасвет, каб усім расказваць, дзе чыі правы, і каб іх не парушаць, што все было... Дарагі, не ведаю, хто гэта напісаў, хто напісаў? Дарагі Жыт ТВ. Так, вось, менавіта вам, не бойцеся віншаваць не толькі маму, але іншых жанчынаў і дзяўчатак. І не толькі 8 памятайце пра тое, што іх трэба віншаваць з тым, што яны не ўпрыгожанне вашага жыцця, а што гэта сапраўды тыя людзі, якія робяць свет лепшымі, і дзякуючы якім вы таксама ў гэтым свеце існуеце ў тым ліку. Давайте яшчэ пачытаю. Дамы са святам, жаночага вам шчасця. Мужыкі, трымайцеся. Яшчэ літаральна 14 гадзін засталося, ўжо крыху менш. Трымаемся, Ярослав. У асадзе. Так, яшчэ. Я ўжо правёў расследаванне за бясплатна ў дужках. І аказалася, што ўсе дзяўчыны давольныя, калі іх віншуюць. База. Конечно, чаму не? З любым святам все. Віншую маю матулю, дзякуючы якой я такая, якая ёсць. А гэта я паспела напісаць, я сапраўды хачу сёння перадаць вялікае віншаванне маёй матулі, якая заўсёды была для мяне прыкладам таго, як можна прымаць нестандартныя рашэнні, наколькі можна быць адважнай. Яна часам на мяне крыўдзіцца, але я кажу: мама, гэта все ад цябе, все мои найлепшыя якасці. Таму, мама, дзякуй вялікі за тое, што ты ёсць. Ты моя рол-модаль. Я таксама віншую маю цудоўную матулю. Мамуся, вельмі цябе люблю. І таксама віншую маю цудоўную жоначку. Я цябе моцна кахаю. І я таксама віншую сваю маму і сваю дзяўчыну, якая, напрыклад, зараз глядзіць яшчэ гэты эфір, таму з гэтым святам. Яшчэ і вярнуся з падаруначкамі. Не з кветкамі. Не з кветкамі. Мы ўжо ведаем пра тое. Другая порцыя віншаваннем чакае вас напрыканцы праграмы. Дарагі, таму яшчэ у вас ёсць шанец все напісаць. Мы зачытаем, павіншуем у жывым эфіры. Я думаю, што гэта, як мінімум, ужо добры пачатак дня для кожнай жанчыны і кожнага мужчыны сёння. Але таксама мы падумалі, што цікава даведацца ад саміх жанчынаў пра лепшыя ці горшыя, можа, нават падарункі, крыжовенькія сюрпрызы на 8 сакавіка, таму пішыце ў каментарах. А пакуль што на завяршэнні першай паловы нашай раніцы з Белсатам песня і кліп, якія, на мой асабісты погляд, вельмі добра характарызуюць нашых цудоўных беларускіх жанчын і тое, чым цяпер з'яўляецца для беларусак свята 8 сакавіка. Сёння слухала гэту песню акурат. И в автозаках нас пугали Востоком и Западом НАТО. Но нам не надо ничего, кроме права считаться свободными. И тогда на проспект вышли самые громкие и непокорные. Женщины не гуляют, они провожают старый режим. Нам остается лишь песни писать в этом месте, пока мы сидим. Похищали дворами немыми солдатами, щитами да латами, обвиняли в донатах, от НАТО не надо. Мы все бесплатно лишь хотим обрести право зваться свободными. И тогда на проспект вышли самые громкие и непокорные. Женщины не гуляют, они провожают старый режим. Нам остается лишь песни писать в этом месте, пока мы сидим.
цудоўных успамінаў нахлынула. Нагадаю, што сёння 8 сакавіка у календары Аліна Коўшык і Валеру Селік з вамі ў студыі «Раніца з Белсатам». Што ж, сёння мы віншуем, у нейкім сэнсе таксама змагаемся за жаночыя правы і даследуем ролю жанчын у самых розных сферах. Вось перад праграмай, дарэчы, Валера мне прызнаўся, што ён фемініст. Вот так вот. І я феміністка. А роўнасць – гэта абсалютна не сінонім аднолькавасці, як бы гэта не падавалася, бо вельмі відавочна, што шмат на што жанчыны і мужчыны рэагуюць проста па-рознаму. І ў гэтым нічога кепскага няма, нават вельмі добра. І нават памылкі мы робім па-рознаму і па-рознаму пра іх распавядаем. І нічога ў гэтым, ніякай праблемы ў гэтым няма. 2 дні таму ў Варшаве прайшла імпрэза, на якой вядомыя беларускія жанчыны якраз дзяліліся досведам уласных памылак. Для тых, хто туды не трапіў, мы зрабілі невялічкую справаздачку. Girls Fuck Up Night – гэта такая бяспечная прастора для таго, каб жанчыны адна з другой і з іншымі падзяліліся сваімі гісторыямі сваіх памылак на шляху свайго досведу, поспеху, сваіх велізарных праектаў, свайго жыцця. Всем привет, добро пожаловать на Fuck Up Night! Таму гэта такая тэрапеўтычная пляцоўка, на якой мы дазваляем адна адной помыляться. И тут мои коллеги говорят, мы закрываемся. Аднойчы мы з маёй сяброўкай і суарганізатаркай схадзілі на мужчынскі факап, але ж ён так не называўся, яго не клікалі мужчынскім. На гэтым факап найт выступалі толькі мужчыны. Яны павінны былі падзяліцца нейкімі сваімі гісторыямі факапаў за сваіх стартапаў, але ж усё, што яны казалі, было вось, мы раслі хутка, было шмат грошай. І мы глядзелі пра гэта ўсё і разумелі, што ні ў кога ў зале не было адчування гэтай пра мяне. Калі хто-небудзь знаходзіўся ў маёй сітуацыі, то возьмите сабе слова. Я сказала сабе, Света, ты, Света, конгруентная. І мы зразумелі, што нам вельмі трэба нейкая вось такая прастора, дзе жанчыны, менавіта жанчыны, казваюць другім іншым жанчынам вось пра свае факапы. Конгруентнасць, коцікі мае. І нам не давядзецца разбірацца, ці то гэтыя нашыя мужчыны, альбо нават і жанчыны, якія цябе падвялі, вінаватыя, ці ты сам вінаваты. А што такая конгруентнасць? Пераадоленне небачнасці, пераадоленне сябе занадта, альбо сябе замала. Конгруентнасць – гэта адпаведнасць самому сабе. Сёння ў нас была вельмі яскравая імпрэза і былі вельмі розныя спікеркі ад Святланы Курс, велізарнай, магутнай, до Сашы Салавейчык, іконы рок-стар, можна так сказаць. Гэта былі вельмі розныя дзяўчыны. Алёна Новікава, якая адна з самых вядомых гінекалагінь і ў Мінску была, і зараз у Варшаве, да якой такая чарга дзяўчын стаіць. У них округлялись глаза, они говорят, Елена Владимировна, вы что, за деньги работаете? Александра Герасименя, наша олимпийская призерка. Преступник манил другого преступника, который подсыпал мне допинг в еду. Настя Карасёва, рэдактарка, вядомая журналістка. Вельмі шмат дзяўчын, якіх ведаюць беларускі. І пра якіх вельмі важна было пачуць, што у іх ёсць не толькі паспяховы поспех, не толькі такі досвед, што на іх шляху былі нейкія вось такія памылкі. Памылкі, з якімі яны змаглі ісці далей, жыць далей, працаваць далей і дасягаць нейкіх поспехаў далей. Цікава, што вось гэтыя нашы памылкі, яны нас натхняюць не спыняцца, ісці і расці далей. І мы яшчэ з вамі пагаварым сёння пра жанчын у палітыцы, бо тут без памылак зусім ніяк падаецца. Абсалютна з табой згодны. І калі гаворым ужо пра палітыку, то з кім нам гаварыць, як не з паліталагіняй і блогеркай Алінай Харысавай. Аліна, вітаем. Вітаю.
Аліна, Рада у вас вітаю, быць. віншуем цябе з Днём роўнасці жанчын перадусім і хацем узняць важную тэму. Давай нам дадзім некалькі рол-модэляў, на каго з беларускіх, замежных жанчын у палітыцы варта раўняцца, хто для цябе такі асабісты топ-5? Ох, вельмі добрае пытанне. Я б, конечно, назвала тут Тихановскую, потому что яна з'яўлялася все ж таки такой лідаркай нашага жаночага пратэста, і не толькі яна змяніла уяўленне шмат каго пра тое, што жанчына можа ўвогуле зрабіць у Беларусі в нашым рэгіёне. Другое гэта Санна Марин, потому что яна показала, што палітыкі яны сапраўды могуць быць чалавечнымі, што ў іх ёсць асабістае жыццё і што нельга прыніжаць жанчыну і асуджаць яе, калі яна проста вядзе сваё нармальнае жыццё, як і звычайны чалавек. Гэта вельмі крута, і гэта не кажучы ўжо пра тое, якія яна крутыя палітычныя дасягненні зрабіла, і што гэта даволі маладая была палітэса. Так, ну, третье я б назвала Александру Акасио-Кортес, яе яшчэ называюць АОК, гэта амерыканская палітэса, і яна вельмі крута камунікуе са сваімі выбарцамі, яна камунікуе з людзьмі вельмі крута вядзе свае соцсеткі, і я вельмі захапляюся гэтым, так як гэта моя таксама вось прафесійная сфера заняцця, то ну, я ад яе вельмі шмат натхняюся. Тут яшчэ такія спрэчныя, магчыма, я б назвала персоны, розныя людзі ставяцца да іх па-рознаму, але для мяне яны таксама з'яўляюцца натхненнем і з'яўляюцца паказчыкам таго, як жанчына можа быць моцнай палітэсай. Гэта вось Ангела Меркель. Шмат украінцаў, напрыклад, яны не супер зараз пазітыўна ставяцца да яе, потому что, ну, по-рознаму можна ставіцца да тых рашэнняў, якія прымаліся ўжо ў рэтраспектыве, але яна сапраўды у такой партыі яшчэ, якая ўсё ж таки больш кансерватыўная, гэта хрысціянская дэмакратычная партыя, яна з'яўлялася лідаркай гэтай партыі і была канцлеркай Нямецчыны вельмі доўгі час. Ну і, безумоўна, адной з самых уплывовых палітыкіняў свету яна была, Ангела Меркель, у свой час, і гэтага не гледзячы на то, як мы да яе ставімся, але сапраўды яна дасягнула абсалютнага топу ўплыву, менавіта пра што ідзе гаворка ў палітыцы. Так, гэта так. І калі у любога спытаць, я вось насамрэч пытала апошнія дні сярод сваіх знаёмых, каго вы ведаеце з жанчын палітыкаў, вось якія ўплываюць на палітыку з нашага дзесяцігоддзя. Амаль што ніхто з маіх знаёмых мужчынаў не мог нікога ўзгадаць, акрамя вось Ангелы Меркель. Магчыма, хтосьці яшчэ фон дэр Ляйн Урсулу мог узгадаць. І вось калі мы пераходзім яшчэ да еўразвяза, то я б усё ж таки для сябе персанальна назвала не Урсулу фон дэр Ляйн, Каю Калас, тому што яна показала, што жанчына, яна можа быць яшчэ можа вельмі добра разбірацца ў ваенных пытаннях бяспекі, і ну, шмат хто не ўяўляў сабе нават жанчыну, якая можа займацца такімі пытаннямі з тых, хто не цікавіцца фемінізмам і гэтак далей. Але вось яна показала такі прыклад вельмі моцнай жанчыны нават на пасадзе, якая займаецца такімі пытаннямі. Аліна, я вось слухаю і так думаю про то, што няма ў гэтым топе нікога з, ну, скажем так, з традыцыйных патрыархальных, рэзка, радыкальна патрыархальных грамадстваў, напрыклад, з арабскага свету, Саудовская Аравія, Афганістан, там гэтак далей. Чаму няма? Таму што там жанчыны неяк інакш удзельнічаюць у палітыцы, альбо якраз таму, што яны зусім не ўдзельнічаюць. Бо мы ж ведаем цудоўныя, ну як цудоўныя, яркія прыклады самаахвярнага змагання якраз жанчын з тых рэгіёнаў, з тых супольнасцяў грамадстваў, якія часцяком коштам здароўя, з пагрозай для жыцця, альбо часам і коштам свайго жыцця яны змагаюцца якраз за правы жанчын. Я б сказала тут, што, канешне, мне хацелася б запісаць у топ жанчыну кожную, якая змагаецца за свае правы па ўсім свеце.
і яны безумоўна з'яўляюцца для мяне гераінямі. Я думаю, што праблема ў тым, што я свой топ, напрыклад, составіла з больш такога еўрапейска-цэнтрычнага погляду, захадна-цэнтрычнага погляду, і тое, што людзі звычайна глядзяць на палітыку ў такім свеце і называюць жанчын-лідарак менавіта так, таму што яшчэ ёсць такая праблема, што ў патрыархальных краінах, у ультрарэлігіозных краінах, напрыклад, гэта не супербяспечна быць менавіта жаночым тварам пратэстаў. Але, безумоўна, такія прыклады ёсць. І так, яны таксама вартыя ўзгадкі. Я проста назвала свой топ-5, які зараз прыйшоў мне першы ў галаву. Аліна, вось на асабістым досведзе хочу сказаць, што для жанчынаў у публічнай прасторы і ў палітыцы вось кошт памылак, мне падаецца, ён нашмат больш складаны і больш цяжкі менавіта для жанчынаў, што да іх больш увагі, да іх больш прыдзіраюцца, так правільна апранулася, неправільна, нам памалявалася, не памалявалася, так сказала ці не так сказала, ставіць пытанні, які датычаць там асабістага жыцця і гэтак далей, што вельмі рэдка здараецца з мужчынамі. Вось на твою думку, адкуль такія розніцы і калі мы прыйдзем да таго, што ўсё ж такі сапраўды роўна будзем ставіцца, не гледзячы на тое, якога мы гендеру? Нам яшчэ вельмі доўга да роўнасці, асабліва ў палітычных пытаннях. У ООН яны падводзілі вынікі, яны назвалі, што 123 гады нам патрэбныя да роўнасці нейкай. І гэта калі ўсё пойдзе ў такім ключы, як яно ідзе зараз, а у нас яшчэ зараз ёсць такі правы паварот, калі, магчыма, гэтыя тэндэнцыі трошкі запавольняцца. І ўжо ёсць прыклады, калі запавольніваюцца, напрыклад, у апошніх выбарах у Еўропарламент упершыню адсотак жанчын ён не вырас, калі параўноўваць з мінулымі выбарамі. Так, і у палітычнай сферы нават яшчэ больш нам год патрэбна, каб прыйсці да гэтай роўнасці, гэта амаль што 160 год, і таму нам патрэбна вельмі добрую працу над памылкамі мінулых стагоддзяў праводзіць, каб прыйсці да гэтай роўнасці. І, канешне, такое стаўленне да жанчын, яно ўсё яшчэ існуе, трэба памятаць тут пра тое, што роля жанчынаў у палітыцы, яна агулам афіцыйна пачала свой шлях там прыкладна 100 год таму. І там нават у прагрэсіўнай такой краіне, як Швейцарія, яна апошняя з еўрапейскіх краінаў надала права жанчыне голаса, гэта было ў 1977 годзе. Таму у жанчын яшчэ шмат чаго рабіць, і жанчыны вельмі доўга да гэтага ўспрымаліся як проста як нейкая маёмасць мужчыны, як другасортны чалавек, які не мае права прымаць удзел у палітыцы, і заўсёды вось гэта стагоддзямі таксама шло, што жанчына, хай яна стаіць на кухні. Жанчыны больш ацэньваліся як вось маёмасць мужчыны. Таму тое, што такое стаўленне ёсць да жанчын у палітыцы, гэта па-першае, не дзіва, але над гэтым трэба працаваць, таму што гэта ўсё фармуюць сацыяльныя нормы. І вось, напрыклад, калі мы размаўляем пра тое, пра правы жанчыны, пра тое, якія жанчыны, калі жанчыны пачалі ўплываць на палітыку, калі яны атрымалі сваё права голаса, то вось новае пакаленне, якое зараз з'яўляецца падлеткамі, якое зараз вось мае равеснікі, яны ўжо не бачылі тых часоў, калі у жанчынаў хаця б там па Канстытуцыі не было права галасаваць, калі гэтыя людзі, калі мае равеснікі, яны паходзяць вось з нашага рэгіёну. Але, канешне, гэты ровень роўнасці ў палітыцы, ён у кожных краінах у розным зараз стане. І ёсць краіны, дзе гэта на зусім дрэннай зараз ступені развіцця. Тут такая ситуация, что акрамя того, что трэба выпраўляць вось гэтай памылкі больш за 100-гадовай вось даўніны, трэба яшчэ і займацца тым, каб палепшыць цяпер жыццё і наше агульнае заўтра. І вось такое, можа, нечаканае пытанне. Што могуць жанчыны ўнесці ў палітыку такое, чаго не могуць мужчыны? Ёсць такое штосьці? Ну, насамрэч, ёсць нават вельмі цікавае даследаванне, якое праводзіў Гарвард, якому можна давяраць. Калі у Індыі, у такіх
на ўзроўні мясцовага кіравання ў вёсках увялі квоту, але квоту не ў сэнсе, што там пэўная колькасць жанчынаў з усіх людзей, якія кіруюць, займае такую пасаду, а там просто ўзялі колькасць вёсак і 1/3 гэтых вёсак аддалі чыста пад кіраванне жанчынам. На такую пасаду, як City Council, тыпу такога, назначалі жанчын і заўважылі тэндэнцыю праз пэўнае дзесяцігоддзе, што ў тых вёсках, дзе кіруе жанчына, нашмат больш стваралася інфраструктуры, там розных рэчаў тыпу там транспарт, медыцыны і так далей, дасяг да медыцыны, які ўлічваў патрэбы не толькі мужчынаў, але і усіх іншых слаёў насельніцтва. То бок гэта і жанчыны, гэта людзі там з нейкімі пэўнымі асаблівасцямі, гэта дзеці. І тое, што яны, гэта сусветная тэндэнцыя, якая таксама замяраецца даследаваннем, што жанчыны на кіруючых пасадах яны больш не займаюцца, але ўвагі прыдзяляюць пытанням сацыяльным, пытанням здароўя, і жанчыны маюць менш тэндэнцыі на нейкую варожасць, пачынання вайны. Канешне, ёсць выключэнні, але ўсё ж такі тэндэнцыя такая, што жанчыны яны менш варожыя, больш канцэнтруюцца на сацыяльных пытаннях. І гэта якраз такі тое, чаго, мне падаецца, ў сённяшнім свеце супер не хапае, гэта па-першае. А па-другое, ўсё ж такі палітыка, яна робіцца для ўсяго насельніцтва. Яна робіцца яна кранае кожнага і ў кожнай сферы жыцця. Там адукацыя, кошты на прадукты, ўсё, кава, якую вы п'еце кожную раніцу, гэта ўсё палітычныя рашэнні. І калі палітычныя рашэнні робяцца выключна мужчынамі, і у тым ліку трэба не забывацца на тое, што гэтыя палітычныя рашэнні, яны да гэтага векамі рабіліся не проста мужчынамі, але ж мужчынамі, якія належалі да вось гэтага высокага багатага класу. То бок нават тыя мужчыны, якія з больш нішага класу, яны, якіх большасць таксама сярод мужчын, іх рашэнне таксама, іх меркаванне, яно не ўлічвалася ў палітыцы. І калі мы хочам рабіць палітыку, якая будзе добрай для ўсіх, якая будзе добрай, вось, як я ўжо сказала, і для дзяцей, і для людзей з асаблівасцямі, і для людзей з жанчынамі, трэба ўлічваць патрэбы гэтых людзей, гэтых групаў людзей. І хто, як не гэтыя самыя людзі, можа прэзентаваць свае патрэбнасці. Сапраўды так, Аліна, я таксама перакананы ў тым, што жанчыны робяць палітыку больш інклюзіўнай і сапраўды ўплываць на якасць нашага жыцця. Сёння я прашу ўсіх нашых гераіняў, нашых госцяў, які прыходзяць у студыю, павіншаваць беларусак. Зараз твая чарга, Аліна, некалькі словаў натхнення для ўсіх беларускіх жанчын. Калі ласка. Так, беларускія жанчыны даражэнькія, я ўпэўнена ў тым, што у вас унутры ёсць вельмі шмат моцы, і гэта ўсё вы паказалі ў 20-м годзе, і пасля, і дагэтуль паказвалі. І таму я проста прашу вас не забывацца на тое, што вы можаце змяняць гэты свет, што вы з'яўляецеся рухавіком прагрэсу. І я увогуле вельмі люблю гэта вуменхуд беларускі. Просто падтрымоўвайце адна адну, не забывайцеся на тое, што вы здольныя рабіць што заўгодна, разбурайце любыя муры на сваім шляху. Так, вельмі вас усіх люблю і жадаю вам не здавацца ні перад ніводным выклікам у сваім жыцці. Натхняльная блогерка і паліталагіня Аліна Харысава сёння была з намі ў студыі «Раніцы». Дзякуй табе вялікі, што прачнулася і зрабіла нашу раніцу лепшай і сапраўды натхняльнай. Ну а тым часам, цікава, у нас на Белсаце ёсць цэлая праграма пра тое, як, а што ты здзіўляешся? Ты-то дакладна ведаеш. Праграма пра тое, як адрозніваюцца погляды мужчынскі, жаночы. Эта праграма называецца «Каса на камень», яна разглядае гістарычныя падзеі менавіта праз вось гэткі фокус. Уладка, Уладзіслава Францаўна, цёця Уладзя, Купалава берагіня. Жонку паэта называлі па-рознаму. Напэўна, яна і была рознай. Ад музы, для якой Купала напісаў адзін з лепшых вершаў, гэта снег, толькі снег, да жанчыны, з якой сям'і не палучылась, як казалі знаёмыя. Жывуць яны асабліва нядружна, пісаў Якуб Колас. Не любілі быць удваіх, узгадваў Заір Азгур. Сам жа Купала пісаў Алесе Александровіч з адпачынку. «Мілая Алеська, прывітанне вам з далёкага Чорнага мора і паўднёвага сонца.
Отдыхаем тут с жонкой, что называется. Конечно, одному было б яшчэ лепей. Шкадую шчыра, что вас тут няма. Вот бы наухаживаліся. Вам на месцы жонкі прыемна было б? Але галоўнай канкурэнткай Уладзіславы Францаўны была зусім не тая Алеся, а Паўліна Мядзёлка. Тая, якую ён вучыў цалавацца на сцэне, калі Паўліне было 16. Тая, якой Купала прапаноўваў сябе цалкам, руку і сэрца. А Мядзёлка адмовілася. Але пачуцці нікуды не зніклі. І вось ты жывеш з гэтым народным паэтам, з прэміямі, 100-тысячнымі накладамі, аўтамабілямі, а ён марыць пра іншую, колькі ваўка не кармі. І нават тады, у 42-м годзе, калі Купала паехаў у Маскву ў сваё апошняе падарожжа без жонкі, яна, Уладзіслава Францаўна, не магла не думаць аб тым, што Паўліна Мядзёлка таксама ў Маскве. Як было ёй тады? Як было ёй все гэтыя гады? Пра гэта чамусьці ніхто не думае. Нагадаю, што касу на камень вы зможаце паглядзець на нашым канале Белсат History. Абавязкова гэта зрабіце. Нестандартны падыход да гісторыі, вельмі натхняльны і цікавы, але нас зараз чакае не менш натхняльны і цікавы госць. Абсолютная правда. Вот наконт нестандартнасці на Белсаце гэта хоць заваліся, і у нас цудоўны сапраўды госць, гэта рэжысёр, прадзюсар Евген Лыткін. Пагаворым сёння пра Індыю, якраз адкуль Евген не так даўно вярнуўся, нават зняў фільм. Евгений, вітаем. Добрай раніцы. Прывітанне. Што цябе занесла? Як беларус трапіў у Індыю? Гэта абсолютно невідавочны выбор, скажем так. Ну, я режиссер и продюсер, как вы сказали, а белорусскому режиссеру и продюсеру хочется где-то снимать. А в Беларуси как-то это не получалось особо делать в последнее время. Вот. И пришлось искать какие-то другие варианты, какие-то новые страны. Например, вписываться в какую-то индустрию большую, где снимать много фильмов, где много денег, в США. Но оказалось, что в Индии больше даже снимают фильмов, чем в США, и смотрят их больше, и даже денег иногда больше есть. Актер, например, Шарух Хан, который зарабатывает больше, чем Том Круз. Вот, поэтому мне захотелось поехать посмотреть, что это за зверь такой, чем его едят, и на себя примерить этот костюмчик, посмотреть, как это работает. И у нас трейлер нават ёсць. Давайте поглядим трошечки хотя бы. Трошечки Болливуда у нашей раницы. Давайте. Привет, я Жень Лыткин, и я в Болливуде. Что же это за загадочный индийский киномир? Каждый мальчик, каждый маленький мальчик, сидящий в деревне и смотрящий фильм, мечтал представить себя тем самым героем. Я решил поговорить с теми, кто создает болливудское кино. А главное выяснить, смогу ли я вписаться в эту киноиндустрию. А знаете, чего здесь не хватает на дорогах? Правильно, полос. Полос их тут нет. Ты можешь получать очень много. Цудоўна. Мне адразу я задумаўся. Я таксама ў Індыі быў. Таксама здымаў, дагэтуль не змантаваў. Але спадзяюся, все-таки дамантую, зраблю. Між тым, вось, якія ўражанні ад Індыі, акрамя таго, што вот, там магчымасці, там больш за мільярд людзей, канечне, магчымасці. Якія вот, ўражанні вот, рэжысёрска-продюсерские? Ну, они сразу появляются. Ты вот приезжаешь в аэропорт. Я решил усилить. Я поехал на рыбный рынок сразу. Прогулялся в аэромаксах новых. Пошел погулять по рыбному рынку, понюхать. Вот, поэтому... Сразу были яркие, чувствительные эмоции от Индии. Это Мумбай. Я поехал в Мумбай, потому что Болливуд — это Мумбай. И вот я решил разведать, что же там. Ну, а дальше ощущение... Ну, я же поехал за деньгами. Вот, и мне сразу через часик пришла смс-очка, что я 800 евро должен за роуминг. Вот, потому что у меня в аэропорту включился телефон. А потом я решил запустить коптер, поснимать. И коптер потерял связь. Знаете, там есть такой home point, когда ты отмечаешь, где взлетает коптер. И он взлетел и улетел. Я подумал, что, ну, может быть, он полетел домой, в Беларусь, через океан, может быть, на родину, в Китай. Войсковые частки. На войсковые частки. Вот, но... В России все началось с пригодов.
А як трапіць на працу ў Балівуд? Насколькі гэта складана? Ці трэба мець нейкія, не ведаю, знаёмствы, выслаць заранее ў CV, ці просто прыйсці на пляцоўку, сказаць, ребята, я тут добрый спецыяліст, і европеец. зараз вам тут зараблю кино. Ну, лучше, наверное, заранее. Я узнал про такую опцию и такую возможность, и про Болливуд. Ну, кроме того, что я смотрел в детстве Зиту и Гиту, я узнал от друзей, которые поехали туда и работают как на площадке в качестве актеров, так и за кадром в качестве колористов. Они красят фильмы для Амазона, для Netflix, индийского. И зарабатывают 4, 5, 6, 7, 8, 10 тысяч евро в месяц. Вот. И я подумал, как интересно. И работают там очень даже радостно и белорусы, и украинцы, и россияне все вместе. И что-то делают это индийское кино. То бок вот эта белорусская мафия, которая во всем свете, это наш вариант. Ну, там много мафии, наверное. Но, да, белорусы там есть, белорусы приезжают, белорусы люди, которых ищут, потому что наша внешность для них экзотика, и им хочется. Часто студии специально приглашают людей с европейской внешностью к себе в кино сниматься или к себе в офис, чтобы просто показывать и говорить, вот у нас работают европейцы. Так и в Минске происходило, когда приглашали... Для престижа. Конечно, да, когда там в Минске приглашали режиссеров из Европы и говорили, вот смотрите, у нас вот тут либо режиссер, либо оператор европеец. Беларусы, Адразу іншы ўзровень. Да, конечно. Женя, мы ведаем, што заўсёды на здымачных пляцоўках шмат што здараецца. Што застаецца за кадрам, але гэтыя гісторыі часам смешныя, часам досыць такія нервовыя для здымачнай групы. Вось можаш узгадаць і падзяліцца з намі чымсьці, што цябе сапраўды там здзівіла, скажем? Ну, во-первых, я сразу разбил коптер. Тот самый, который прилетел все-таки. Вот. А в целом, ну, удивило... Ну, там кинематографисты не прячут лиц, например. Там все работают весело и быстро, потому что это действительно индустрия, и нужно очень-очень много делать. То есть там ребята, которые делают рекламу, например, красят, они делают 5 реклам в день. И это просто огромный конвейер. Конвейер с танцами, с плясками, с яркими цветами. В общем, все это быстро и весело. Танчуць і пляшуць не толькі в фильмах, але і на пляцоўцы? Ну, они так быстро ходят, что кажется, что они танцуют. Это хореография закадровая. Добра, мы зразумелі, што калі што, то звяртацца да Яўгена, Контакт і все, беларуская мафія працуе. Між тым пра фільм, вось мой асабісты боль, я хочу перанесці пра што уласна фільм. Гэта тревел-блог, альбо гэта... Што гэта? Ну, это попытка разобраться. То есть я хотел исследовать тему Индии, и у меня было несколько факторов. Первый фактор — посмотреть, как там работает площадка. То есть там есть такой фильм «Сити». Это белорусский фильм «Здорового человека». Это огромная площадка, где снимается кино. Ты едешь, и у тебя справа кино, слева кино. И тут, пока доедешь до какого-нибудь офиса, у тебя там 30 площадок, на которых снимают все. От рекламы до больших фильмов. Потом я побывал на нескольких студиях постпродакшена, которые делают картинку, цвет, звук для того самого Netflix, для того самого Амазона, для реклам и музыкальных клипов. А потом я просто погулял по городу, пожил, я съездил к людям, которые работают домой, посмотрел, как они живут, в каких условиях они живут. И вот для того, чтобы понять, смогу ли я вот так, как они. Як на тебе реагировали? Вот такий экзотичный белорус приехал с камерой, сдымая. Что тебе казали? Меня все хотели накормить. И это было... Меня сразу предупредили, что, Женя, у тебя мало дней здесь, поэтому очень осторожно, избирательно подходи к еде, потому что ты можешь испортить все свои съемки в первый же день. Вот, поэтому я был осторожен, но все равно меня кормили. Мне рассказали, как пьют воду и настоящие индусы, и чем они отличаются. Расскажи. Они докранаются... Совершенно верно. Вот человек ездил в Индию, видно. Они не касаются горлышка, то есть они заливают в себя воду на расстоянии. Да. И при этом едят руками еду. Вот. Там много вот таких моментиков, которые да, очень тебя висят. Они очень добрые люди, на самом деле. Вначале у тебя ощущение, что тебя все хотят развести. Тебя, ну, не бывает так, что просто к тебе подходят, начинают обнимать, там, дотрагиваться до тебя, что-то рассказывать, интересоваться. Потому что дальше ты думаешь, а дальше будет продажа.
чего-то или покупка. И вот такое спочатку, что не Да. может такого А быть. потом выясняется, что они абсолютно искренние. Они люди, которые действительно, им очень интересно узнать, откуда ты, что, чем ты здесь, как тебе, нравится, не нравится. А до речі, коли ти їм казав, що ти з Білорусі, ці яны штосьці казали, що у Індії ведаюць про Білорусь? В Индии очень интересно, английский язык очень интересный, во-первых. И там... Вельми подобно на наше вымовление. Да, и там «б» заменяется на «п». И когда я говорил «I'm from Belarus», мне говорили «О, Пэрис!» Или говорили «О, Central Park». И только потом ты понимаешь, что это Central Park, а не Park. Поэтому я не уверен, что все поняли, откуда я. Вот. Но это и не было так Ну, важно. тому що ти для їх така ж екзотика, як для більшості білорусів, ось жихари. Ну, конечно. Ты когда спрашиваешь, ты знакомишься с человеком, у вас small talk, и ты говоришь, откуда ты? Он тебя спрашивает, ты говоришь, из Беларуси. А ты откуда? И он говорит, из такого-то штата. С полным пониманием, что я, конечно, знаю, что это за штат. И я говорю, да, окей. И вот, мне кажется, было что-то похожее. Я говорю, из Беларуси. Он говорит, ну, Я пам'ятаю, як ми у дзяцінстве, ось калі бачили людзей там з іншым колерам скуры, тады было яшчэ не звыкла, мы так вот, альбо калі сфотаграфаваць, ці што. Я спадобна сутыкнуўся у Непале, недалёка ад мяжы з Індыі, дзе мясцовыя паломнікі там, яны спрабавалі, а можна мы вот таксама сфотаграфуемся з гэтымі белымі экзотычнымі людзьмі. У меня был интересный случай. В последний день уже я собираюсь уезжать, у меня весь материал с собой. И тут ко мне подходит человек в белоснежно-белой форме, со значком. Ты напруживался, напевно? Конечно же. Где синий бусик? Вот. Синяя рикша. Вот. И ко мне он подходит и говорит, откуда ты? Я говорю, Беларусь. Он говорит, Париж. Понятно. И говорит, что делаешь? Я говорю, ну вот тут вот хожу, смотрю, снимаю. Он говорит, а сфотографируй меня. Ну хорошо, я его фотографирую. Он говорит, все, отлично, пока. То есть им было важно, для того, чтобы и многим, чтобы я просто их сфотографировал, оставил у себя. Им не нужно было прислать фотографии, они не просили обратно прислать мейл. Нет, они просто хотели, чтобы я их сфотографировал. Еще прикоснуться, потому что у них есть традиция, что если прикасаешься белого человека, у тебя будет много-много денег. Как у всех белых людей, конечно. Хотелось бы. Ну что, так а что с фильмом? На якім этапе он зараз? Фильм монтируется. Вот у меня, подобная ситуация, как у Валера. Потому что, там такой объем материала, что очень хочется показать это красиво, интересно и забавно. Поэтому он монтируется. Я уже даже на Buy Me Coffee сделал кошелек не для того, чтобы заработать денег, а для того, чтобы у меня была мотивация монтировать, потому что я должен быть ответственным перед какими-то людьми. Вот, поэтому, вот посмотрим. Может быть, кому-то, может быть, Белсат покажет этот фильм когда-нибудь. Будем размаўляць. Мы вельмі любім фільмы, які здымаюць беларусы, прапагандуем стварэнне сапраўднага беларускага кінематографу. Канешне, пакуль яшчэ не ў размерах Балівуда, але чым не жартуе д'ябл. Ну і заодно потым абмяняемся спасылкамі, паглядзім, у кого што атрымалася. Так. 2 фильмы про Індыю, знятыя беларусы. Это сиквел будет. Абсолютно. Дакладна так. Евген Літкін, беларускі прадзюсар, кіношнік, які толькі што прямо свеженькі прыехаў з Індыі, здымае там фільм. Будзем чакаць і паказваць. Але за ўсёй гэтай экзотыкай мы не забываем і пра нашы карані, правда? Не забываем, бо не так давно ў Варшаве адкрылася выстава 30 літаграфіяў Наполеона Орды, набытых ініцыятываю Мальдзіс. Мальдзіс, як заўсёды, нас вельмі прыемна здзіўляе. Прапануем наш сюжэт з гэтай выставы для тых, у каго не атрымалася, як у мяне, паглядзець на літаграфію ўжывую, хоць я яшчэ і збіраюся. Прыкладна 60 год таму на Беларусі ніхто не ведаў, хто такі Наполеон Орда. Ён увогуле, можна сказаць, грамадзянін Еўропы. У чымсьці гісторыя падобная з нашымі часамі, бо праз паўстанне, праз свой удзел у паўстанні 1831 года, якое таксама было неўдалым, як у выпадку падзей 20-го года на Беларусі зараз, ён вымушана з'ехаў у эміграцыю у Парыж, шмат дзе пажыў. Але калі з'явілася магчымасць вярнуцца на радзіму,
Ён гэтай магчымасцю адразу скарыстаўся, хоць там яго чакаў вельмі цяжкі складаны лёс, бо ягоны бацькавы маёнтак, дзе ягоны род жыў 300 гадоў, быў канфіскаваны. Тут было заключена перамір'е перад брэсцкім мірам. Тут вяліся перамовы ў гэтым будынку падчас Першай сусветнай вайны, і было дасягнута перамір'е. Тут нарадзіўся Юліян Урсын-Немцевіч, гэта сябар, ад'ютант Тадеуша Касцюшкі. Касцюшка тут нават бываў, яны там дрэвы разам сажалі. Спадчына Наполеона Орды, мастацкая у тым ліку, яна амаль для нас недасяжная, бо ён ніколі не прадаваў свае арыгінальныя малюнкі. Тое, што ён прадаваў, якраз былі літаграфіі. Вось ён вырашыў заняцца выданнем гэтых альбомаў краявідаў. Выйшла 8 серый, агулам 260 літаграфій. Ён гэты альбом друкаваў на ўласныя сродкі. Калі гэтыя серыі выходзілі, калі выходзілі гэтыя альбомы, кожны музей лічыў за гонар мець гэты альбом ва ўласнай калекцыі. Ёсць адзіны ў свеце музей імя Наполеона Орды, які знаходзіцца ў Варацевічах на радзіме мастака. Там адноўлена сядзіба, там створаны даволі буйны, класны музей. Дык вось у гэтым адзіным у свеце музеі імя Наполеона Орды ёсць толькі адна арыгінальная літаграфія. Вось цяпер калісьці стане ў 30 разоў больш. Вось на пачатку 90-х агучвалася такая лічба, яе агучваў першы міністр замежных спраў Беларусі Пятро Краўченка. Ён казаў, што Беларусь страціла 99% сваёй культурнай спадчыны. Мы вяртаем у грамадскую свядомасць, па-першае, імёны, па-другое, творчасць. Праз гэта мы лепш даведаемся нашу гісторыю. Праз разуменне нашай гісторыі мы калісьці, я думаю, зразумеем, хто ж мы на самой справе, і зоймем свой пачэсны пасад між народамі. З тим якраз абмяркоўваем, які класны быў бы міністр культуры. Я думаю, яшчэ будзе. І вось сапраўдныя рэчы, які можна рабіць тут і цяпер, збіраць нашу спадчыну. А тым часам у нас міністр соцсетак. Ярослав з'явіўся. Ярослав, ну-ка. Ведаеце, таксама вось пра культуру, пра гісторыю вельмі цікавы каментар. Я быў уражаны. Дарэчы, пра канстытуцыю БНР. Яна была настолькі прасунутая, што там жанчыны мелі права голасу на выбарах. Прасунутыя краіны Еўропы такога не мелі. То бок, вельмі цікавы фактик, я сапраўды пашукаў інфармацыю, сапраўды так, гэта была вельмі такая прасунутая канстытуцыя. Клёва, дзякуй за гэты каментар. Дзякуй, дарагі гледачы, што вы нас асвятляеце не толькі нас, а іншых нашых чатланаў. А што з віншаваннямі, Ярослав? Так, віншаванні. Так, што тут мае любімыя, якія віншаванні? Так, вось ведаеце, глядзіце. Лепшы падарунак жанчыне на 8 сакавіка – гэта эмоцыі і ўспаміны. А значыцца, нейкае падарожжа – гэта найлепшы варыянт. І рвануць разам на мора Герадота – проста топ. Ну, супер, гэта добрая ідэя. Яшчэ такое цёплае надта віншую. Свякроў мою цудоўную і маму мою залатую, Зося і Марыя. Працавітыя, разумныя женщины. Матрыярхі, ратавальніцы, сонцы нашы. Галоўнае, каб вы былі здаровыя і радасныя. Далучаемся да гэтых віншаванняў. Яшчэ мне вось гэты каментар вельмі спадабаўся. Сёння па ўсёй краіне цюльпаны па кошце пэўных забароненых рэчываў. Таму, але мы ўжо пра гэтае казалі, што набывайце цюльпаны проста ў любы іншы дзень, які вам толькі падабаецца, акрамя 8 сакавіка. Можа, таму у цябе і агляд сённяшні соцсетак, ён быў цалкам пра міліцыю, вось бегаюць яны в гэты дзень. Ну, не цалкам. Мы проста, ведаеце, мне так, мы вельмі шмат размаўлялі пра роўнасць і гэтак далей, а тут у соцсетках было, мне падалося, больш віншаванняў міліцыі. Просто міліцыя жаночая роду слова. Тут як бы... Ну, цікава. Я просто думаю, што насамрэч 8 сакавіка сёння, і мы завалім, і не будзе ніякай міліцыі, а будуць сапраўдныя добрыя віншаванні і пра роўнасць, і пра тое, што жанчынам важна ў гэты дзень. А я лічу, што павінен быць яшчэ і дзень беларускіх мужчынаў для сапраўднай роўнасці. 9 сакавіка. Так само, як дзень мамы, дзень таты. Давайте, сябры, гаварыць сапраўды пра роўнасць.
Ну а сёння я асабіста яшчэ раз хочу павіншаваць усіх жанчын і не толькі жанчын, нагадаць пра тое, што вельмі важны дзень 8 сакавіка, акрамя святочных словаў, гэта таксама дзень прысвечаны барацьбе за правы жанчын, за гендерную роўнасць, за ўсялякую роўнасць паміж усімі. Я далучаюся до гэтых словаў вельмі трапна. І да, просто трэба больш, напэўна, ў гэтыя дні казаць пра роўнасць. Вось, мне падаецца, вось менавіта такім быў вось гэты эфір. Дарагія жанчыны, дарагія дзяўчынкі, віншую вас ад усяго сэрца. Будьце смелымі, рэалізуйце свае мары, каб нішто не стала на гэтым шляху. Мы для вас і ад Наві Бэнда цудоўны падарунак. Дзяўчына у белым ад нас сёння цудоўнага вам дня. Шмат соніка і роўных правоў. Пакуль. Знаю, боль всю цветами не снять. И сколько еще нужно душ, чтобы он услышал след. Убегай, твой летит бумеранг. Ты убегай, твой летит бумеранг. И нет больше страха, я верю, силам нас безупречно. Гордая девочка в белом, а чистая, ясная, уже не твоя. Я больше не верю, каждое слово занозы в нас впивается, только знаешь, больше не больно, не больно. Больше не больно. Больше не больно. Каждый день начать с нуля, вспоминая, как вчера за руки держась. Пели, звук пульсирует в ушах и не закрывая глаз. Нет сна, но есть надежды, а мы же излучаем свет, в них его уже больше нет. Знаю, боль всю цветами не снять. И сколько еще нужно душ, чтобы он услышал вслед. Убегай, твой летит бумеранг. Ты убегай, твой летит бумеранг. Нет больше страха, я верю, силам нас безупречно. Гордая девочка в белом, а чистая, ясная, уже не твоя. Я больше не верю, каждое слово занозы в нас впивается, только знаешь, больше не больно, не больно. Больше не больно. Больше не больно. Сегодня в колхозе «Светлый Жах» торжественно отмечают Международный женский день 8 марта. Я всегда ценил женщин, особенно тех, которые терпят, ждут и не задают лишних вопросов. Вован, возьми трубку. Шура, опять вы не вовремя. Я занят. Я защищаю семейные ценности.